У сезон збору нарыхтоўкі ягад і грыбоў гандляры не губляюць часу, бо зараз можна добра зарабіць. А вось за тым, каб да спажыўца дайшоў толькі якасны прадукт, пастаянна сочаць адпаведныя службы. І нагадваюць, што такі кантроль магчымы толькі на афіцыйных рынках. Тэму працягнуць нашы корэспандэнты. Ураджай чарніц у гэтым годзе небагаты, а грыбоў хапае, кажуць гандляры цэнтральнага рынка Магілёва. З таварам сюды прыязджаюць з розных куткоў вобласці. І за сезон тут рэалізуюць у сярэднім да 10 тонн ягад грыбоў. Вы адкуда прывезлі ягады грыбы? Круглянскі район, деревня Стаі. Вы праверялі свае ягады грыбы? Да, конечно, вот у нас есть... Документ. Нельга гандляваць і без даведкі пра флюараграфію. Пакупнік павінен ведаць, што няма рызыкі туберкулёзу. А ў лабараторыі абавязкова правяраюць усю прывезеную на рынак прадукцыю. Наша лабараторія производіць іследаванне дзікарастущых грибов, ягад на содержанне цезія 137-го. Ну, вот мы правяраем, адбіраем пробу, іследуем. Если результат у нас согласно допустимого уровня, то мы выдаем талончик, в котором мы указываем фактический результат, допустимый уровень. Что касается лично нас, то есть наших вот торговых объектов, то как бы я могу гарантировать, у нас качественная продукция. Калі ж паказчык цэзію у тавары перавышае норму, на рынку прадукт адразу утылізуюць. Праверыць сабраны лясны ўраджай можна не толькі на рынку. Штодня ў зональным цэнтры гігіены і эпідэміялогіі, а таксама пры лясгасах працуюць свае лабараторыі. Там жа можна атрымаць і кансультацыю па карце збору ягад ці грыбоў. Тым жа, хто грэбуе ўсеагульнымі патрабаваннямі, нагадаем пра адміністрацыйную адказнасць. Кодексам установлены до 5 на фізічнае лісо, ад 5 выше на должностное лісо выйдет. Сезон чарніц і лісішак завершаецца на падыходзе апенькі. Рынкі Магілёва гатовы закупаць у насельніцтва любую дзікарослую прадукцыю. Хутка можна будзе даведацца пра закупачныя цэны. Андрэй Шуляк, Алена Мілюшанкова, Мікалай Соболєў, навіны рэгіёна.